Справа нумар 9. Стритфайтеры 90-х. Містычная чуйка ці звыклае вархольства. Другая палова 90-х гадоў. Гародня. Масавы вэркал з вулічнай шпаной у кожным двары, бойкамі раён на раён, нібыта адышоў гісторыю. Стала вызначыліся субкультуры і... На вуліцах нашага горада з'явіліся яны. Удзельнікі нешматлікіх, аднак ярых боек, якія часта выходзілі пераможцамі і нават паспявалі знікнуць з вачэй сведкаў да прыходу міліцыі. Хто яны? Як траплялі ў замес і куды зніклі? Мы гістарычна-дэтэктыўнае агенцтва «Юрыдыка» і сёння будзем даследаваць справу пра вулічных забіяк пры канцы 90-х у Гародні. Тым часам вы, шаноўнае панства, падпісвайцеся на наш канал, стаўце пальцы ва ўсе бакі, пішыце каментары. Пачынаем. Падазраваныя. Знешне прыстойныя маладыя людзі, часам творчых прафесій, якія рэгулярна траплялі ў вулічныя бойкі. Месца дзеяння – вуліцы горада. Улікаў няшмат. І гэта зацягнула мяне ў роздумы. Чуткі, ўспаміны і сведчанні ад жыхароў горада. Думкі варушыліся ў галаве і круціліся, як карцінкі з кніжак пра каратэ. Я разглядаў думкі, карцінкі і выстройваў іх у паслядоўнасць баявой тэхнікі. Карціна намалёўвалася вархольская. 1997 год. Снежань, дзевятоўка. Некі Валера, імя прыдумана, 19 год, які без акуляраў не бачыў далей выцягнутай рукі, а ў акулярах троху далей, метра на 2 размыта, ішоў увечары да сяброў у госці. Характарызаваўся норавам спакойным, характарам роўным. Алкаголь не ўжываў. Прыйшоўшы, сябр заўважыў, што акуляры Валеры пагнутыя. Фігня, казаў Валера, малыя нейкія дакалупаліся, так і не зразумеў, што хацелі. Аднак пасля сведкі распавядалі размову аб гэтай падзеі, з пункту гледжання малых, братоў-блізнюкоў вандамчыкаў, вядомых шпанюкоў на дзевятоўцы. Цытую, спрабуючы перакласці з пацанскай на чалавечую мову. «Мля, хацелі фраера патрэсці, у нас надвалына была!» Газавы пісталет бацькі, бізнесмена з сумнеўнай рэпутацыяй. «Ну мы бачым батан у акулярах, толькі завязалася, мля, пакручаныя мордамі ў сумётах, гэта далей чапае». Як высветлілася, Валера на той момант вучыўся рукапашнаму бою ўжо некалькі год. Клуб «Блакітныя береты» на чырвонаармейскай, а бойкі вельмі не любіў. Год 1998. Лістапад. З семінару па псіхалогіі ідзе група маладзёнаў. Міма дыскатэкі «Стоп-лайн». Група расцягнулась. Блізка ад кулька 5 пацанчыкаў нагналі ар'ергард. Бойка пачалася без рытуалаў. «Ты чё? А ты чё?» Вынік. 5 пацанчыкаў пайшлі, заціраючы снегам юшку на тварах і вопратцы, кульгаючы і прытрымліваючы распухлую гаспадарку. Бо група маладзёнаў – гарадзенская каманда па барацьбе панкратыён. Мірныя людзі, будучыя гісторыкі, акторы, мастакі, эканамісты. І самая мякатка, пэўна, ніяк не звязаная з баявымі мастацтвамі і перапоўненая дзіўнымі супадзеннямі. 1999 год, верасень. У аварыйным будынку, дзе сёння месціцца офісны комплекс «Замкавы», насупраць рэстарацыі «Тры пескары», адрес Завадская, 13, адбываўся саматужны падпольны панк-фэст. Удзельнічала шмат вядомых гарадзенскіх гуртоў, ад арганізатараў «Кальян» да малавядомай «The Washing Machine Skiffle Jazz Band». Быў і вядомы гурт «The Last Cousteau». Сцены разваленага будынку ўпрыгожвалі творы мастакоў, а падлогу – прадстаўнік артадаксальнага габрэйства ў гарадзенскім нефармальным асяродку. Назавем яго Беня Гурин. Упалены каноплямі і добра напіты. Верагодна, ён і не быў габрэем, але імя і прозвішча выклікалі шмат непаліткарэктных жартаў
у тым ліку і графіці на сценах і падваконнях. Падзея доўжылася гадзін 5-6. Дзесьці на першых гадзінах Ласты Кусто выканалі кавер на вядомую песню, але з тэкстам ганьбячым неафашыстаў, мода на якіх прыйшла да нас з Масковіі. І праз нейкі час нехта прынёс навіну. Фашыкі ідуць разбірацца. А ты таўкліся на плошчы Леніна. Як і што, з нефармалаў ніхто не спрабаваў нават разабрацца. Неофашыстаў не любілі. Моцна. Лаўкамі служылі дошкі на цэглах. Валасатых было чалавек 40. Ніхто і не пераймаўся. Нават не спынілі канцэрт. Прайшло паўгадзіны, і ўсё ж некае напружанне ў паветры з'явілася. Знянацку пачалі падцягвацца цікавыя нам персанажы. Адзін прыйшоў з працы, з завода, наўпрост на канцэрт і дастаў з заплечніка 2 мачэтэ. Як адчуваў, зрабіў сёння. Дай Бог не спатрэбіцца. І падміргнуў. Другі – нехта лешы, мастак-жывапісец, аматар цяжкага металу, не вельмі ахвочы да панк-культуры. Ужо год як састрыгшы шыкоўную кучаравую грыву да пояса. З'явіўся са словамі: «Драка будзе». На пытанне «Адкуль ведаеш?» адказаў: «Да гэзы, чую, а хто на нас ідзе?» Трэці скрупулёзна падбіраў найлепшыя дошкі для бойкі і старанна падкладаў на цэглу дзеля самых моцных у бойцы нефармалаў. Моўчкі. Па выніку бойкі не было. 15 чалавек неофашыстаў абмежаваліся няёмкімі прабачэннямі, што малыя іх фашыстята падлеткі штось наблыталі і, абы замяць няёмкасць, пачалі пытацца: «А хто такі Беня, пра якога тут шмат цікавага напісана?» Беню ім паказалі. Акружылі акуратненька і прымусілі слухаць пацыфісцкую лекцыю ад вядомага цяпер дыджэя, а ў тыя часы індастрыял-кампазітара. Такія гісторыі распавядалі ананімныя сведкі, да якіх ёсць поўны давер. Здаецца, фактуры хапае. Будзем аналізаваць. Тэндэнцыя такая. Людзі, нясхільныя да вархольства, неверагодным чынам траплялі ў вострыя сітуацыі. І калі ў першых 2 выпадках яны мелі дачыненне да баявых мастацтваў, то сітуацый, можа, менш яскравых, але тыповых у асяродку пацыфістаў-нефармалаў неверагодна многа. Дастаткова распытаць знаёмых. Галоўнае пытанне – што выклікала такія сітуацыі? Рамантызм сышоўшай бандыцкай эпохі? Прыхаваная агрэсія? Адкуль гэткая чуйка на канфлікт? Вось што распавёў ужо ўзгаданы Лешы, мастак-жывапісец, музыка, аднаму з нашых інфарматараў. Я не ведаю. Пачалося з пары выпадкаў, калі хамства зашкалівала і кагось на вуліцы абражалі. Слабага. Я ўступаўся. Па-рознаму было, і мяне білі, і я перамагаў, а потым неяк у звычку прыйшло. Шукаў, хто нарываецца. Са шпаны, хамаў пад крамай. Міліцыя тут не дапамагае нікому, тому я штось зраблю. І ўжо чуйка з'явілася, таму і валасы састрыг зручней у бойцы і менш прыкметна. Пэўна, ўсё стала на свае месцы. Патрабаванні соцыуму ў абароне годнасці перавысілі магчымасці тых, хто павінен быў тую годнасць абараняць. Ці нават ствараць. Час нараджае сваіх герояў, простых і сціплых людзей з падвышанай сацыяльнай адказнасцю. Змяняюцца часы, змяняюцца і формы абароны ад хамства і гвалту. Нашыя падазраваныя, а мо героі свайго часу, пасталелі і сышлі з вуліц, і, верагодна, іх містычная чуйка не раз ратавала ў іншых сітуацыях. А досвед трансфармаваўся і перадаваўся наступным героям гарадзенскіх вуліц. А што памятаеце вы? Стаўце падабайку, калі зайшоў наш расповед. Пішыце ў каментарах вашыя думкі. Абмяркуем. Справа закрыта. На сувязі. Расследаванняў яшчэ шмат.